Ідэолагі і прадстаўнікі сродкаў масавай інфармацыі в обласці вучыліся выкарыстоўваць інфармацыйную стратэгію па ВІЧ-СНІДу ў інфармацыйна-прафілактычнай рабоце. Гэтаму быў прысвечаны семінар, які прайшоў у Брэсце. Журналісты менавіта тыя людзі, якія павінны ўмець знаходзіць патрэбныя словы, каб непрадузята інфармаваць грамадства. Асабліва, калі справа датычыцца тэмы ВІЧ-СНІД, асвяціць якую не так і проста. У свой час у 90-е гады на пачатку эпідэміі вакол хваробы быў створаны арэол безвыхаднасці. Галоўнай задачай было напужаць насельніцтва. З цягам часу высветлілася, што страх не дзейнічае, ды і сітуацыя некалькі змянілася. Сейчас диагноз ВИЧ-СПИД не настолько фатален, как мы думаем, и появилась антиретровирусная терапия, которая позволяет продлить жизнь ВИЧ-инфицированным на долгие годы и жить полноценной жизнью. И, естественно, об этом люди, население, молодые люди должны знать. Выбраць правільны баланс паміж негатывам і пазітывам няпроста. Знайсці залатую сярэдзіну дапамагае прынятая ў мінулым годзе інфармацыйная стратэгія па ВІЧ-СНІДу ў Рэспубліцы Беларусь. Падчас семінару яго ўдзельнікі разам са сталічным госцем і спрабавалі развіць навыкі яе эфектыўнага выкарыстання. Самае ж галоўнае – пісаць праўдзіва. Задача журналиста все-таки более правильно и говорить честно на эту тему. Так? Вот. Не используя, скажем так, не то что дешевые приемы, в принципе, понятно, что любой журналист хочет написать покрасивее, так? Но вот совмещая вот эти две вещи. Но, как правило, я знаю, что если человеку объяснить, как надо, так, и почему это надо, никто не отказывается, никто не становится в позицию, нет, я бы писал и буду писать именно так. Што тычыцца эпідсітуацыі па ВІЧ-інфекцыі, то на сённяшні дзень у краіне зарэгістравана звыш 13,5 тысяч яе выпадкаў. У нашай вобласці 1016. 56 выпадкаў выяўлена ў рэгіёне з пачатку года. Рост у параўнанні з аналагічным мінулагоднім перыядам склаў больш за 47%. Па-ранейшаму асноўны шлях перадачы ВІЧ-інфекцыі – ін'екцыйнае ўвядзенне наркотыкаў. Назіраецца і тэндэнцыя роста перадачы ВІЧ пры палавых кантактах. Людмила Салдина, Руслан Селюк, областные новины, Брест.